Усім прывітанне яшчэ раз, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзеі у Беларусі і за яе межамі. Нарэшце у наш эфір хай сабе не жыўцом, а праз Zoom, але завітала юрыстка-міжнародніца, экспертка беларускага хельсінскага камітэта і кандыдатка юрыдычных навук Кацярына Дзейкала. Добрый дзень, спадарынь Кацярына. Добрый день. Ну что ж, я думаю, что я до вас як да юрысткі міжнародніцы. Тут шмат пытанняў назбіралася, але давайте пра актуальшчыне пройдземся. Зараз ужо шмат хто і палітыкаў, і палітолагаў, і канапных экспертаў пракаментавалі вось як адбываюцца гэтыя так званыя перамовы по міру ва Ўкраіне, там ці па спыненні вагню, па тэлефонных перамовах Пуціна і Трампа і гэтак далей. Але хацелася б пачуць сапраўды меркаванне эксперта. Вось з пункту гледжання юрысткі міжнародніцы, калі вы назіраеце за гэтым працэсам, калі гэта можна ввогуле назваць ужо працэсам, то якія у вас адчуванні і якая рэакцыя як вось менавіта эксперткі? Ну, глядзіце, калі мы гаворым пра нейкія перамовы, важна вельмі каб рабіць нейкія прагнозы і палітычныя, юрыдычныя, як мінімум две рэчы. Па-першае, важна разумець кантэкст размовы, і гэтага, як правіла, ніколі мы не можам зразумець зараз, таму што гэта ўсе закрытыя перамовы, нават гэтая размова Пуціна з Трампам, якую зараз усе абмяркоўваюць, яны ж абмяркоўваюць не размову, таму што яе ніхто не чуў, а абмяркоўваюць рэзюмэ і пераказ тое, што далі дзве прэсавыя службы, ну і далей ужо комам накатваюцца іншыя інтэрпрэтацыі. Таму по першаму пункту гэты кантэкст гэтых размоў мы, мабыць, калісьці даведаемся з чыйхся мемуараў, ці, мабыць, якія-то інсайды. Але другая частка, якая важная ва ўсіх перамовах, гэта тое, што па ітогу якія дамоўленасці фармуюцца і якія дамоўленасці па ітогу дасягаюцца і афармляюцца ў нейкія юрыдычныя абавязкі, прамыя юрыдычныя абавязкі бакоў, якія павінны закрапляцца ў нейкім дакуменце, які таксама павінен быць публічным, як мінімум, а не сакрэтным, каб можна было даваць нейкія рэальна заснаваныя на фактах і на максимум доступнай інфармацыі прагнозы. Таму з юрыдычнага пункту гледжання пакуль няма ніякіх увасабленняў гэтых дамоўленасцяў у юрыдычных абавязальніцтваў, пакладзеных на паперу, і якую я магу пабачыць, мне складана нешта сказаць. І хацелось бы пабачыць і дамову, напрыклад, ці будзе яна публічная паміж Украінай і США пра гэтыя металы, это як я разумею з таго, што відавочна гэта такой камерцыйны контракт. І, канешне, калі будзе нейкая фізічная дамова з прапісанымі канкрэтнымі палажэннямі паміж Украінай і Расіяй, ці это трохбаковая будзе дамова, гэта ўвогуле незразумела, гэта ўсё спекуляцыі. То бок, калі гэта будзе публічна і калі я змагу гэта пабачыць, то мы зможам юрыдычна нешта сказаць. Дагэтуль усё гэта абмеркаванне вось гэтых пераказаў і власна кажучы, ўсё. Дарэчы, вось вы цікавую закранулі тэму, гэта гарантыі. Скажыце мне вось ж таки, як юрыстка, а якія гарантыі могуць быць прапісаныя у такім дакуменце і ў такой сітуацыі? Слухайце, любыя гарантыі. Прапісана ў дамове паміж дзяржавамі можа быць усё, аб чым яны пагадзіліся. Той же Будапешtsкі мемарандум, гэта прыклад таго, як могуць быць прапісаны гарантыі. І тут вопрос, на што яны пагодзяцца, а на што не. Любая дамова – гэта просто результат кампрамісу максімальна магчымага у гэтай сітуацыі. Можа быць прапісана што заўгодна, на што яны пагодзяцца. Але вот вам не падаецца дзіўным, калі, скажем, перамовы нейкія там ці ўвогуле размовы пра будучыя, дамаўляцца пра нешта будуць ЗША, Расія, можа быть, Украіну далучаць, а потым кажуць, а гарантыі бяспекі, ўвогуле гарантамі будзе Еўросаюз і Еўропа. Вот это нормально?
Ізноў жа, тут ёсць палітычны бок і юрыдычны бок. Я не думаю, што магчыма заключыць пагадненне аб тым жа спыненні агню без Украіны, калі ад яе патрабуецца прыняццё на сябе нейкіх абавязальніцтваў, то бок гэта безумоўна павінна, я не уяўляю сабе, як можа быць пагадненне паміж США і Расіяй без удзелу Украіны, якая павінна прыняць на сябе таксама нейкія абавязальніцтвы, таму што у нас два бакі ў канфлікт, это Расія і Украіна. Вось. Наконт таго, якія гарантыі могуць быць дзе прапісаны і хто можа быць, ізноў жа, ведаеце, гэта США і Расія не могуць дамовіцца аб гарантыях з боку еўразвязу без еўразвязу. Тому калі еўразвяз не ўдзельнічае ў гэтым пагадненні і краіны, якія гатовыя прыняць на сабе абавязальніцтвы даць нейкія гарантыі, гэта проста не можа быць. Таму што пагадненне не можа ствараць ніякіх абавязальніцтваў для трэціх асоб, то бок які ў нём не ўдзельнічаюць. То бок гэта по-любому будзе, калі гэта будзе нейкае пагадненне рэальнае, юрыдычнае, ствараючае юрыдычныя наступствы і абавязальніцтвы, то там павінны быць з бакамі ўсе, хто на каго там накладзены нейкія абавязальніцтвы. Гэта юрыдычны бок. Як вы думаеце, беларускі бок ён павінен быць прадстаўлены нейкім чынам на у гэтых перамовах, у гэтых дакументах, калі да іх дойдзе справа, ці ўсё ж такі мы неяк збоку і мы тут ні пры чым? Слухайте, это складанае пытанне, гэта залежыць ад таго, што мы маем на ўвазе, для чаго ён там павінен быць прадстаўлены. То бок калі ён прадстаўлены ў дакуменце, калі ён з'яўляецца бокам дакумента, гэта адно. Калі ён прадстаўлены на перамовах, гэта розныя рэчы. Можна быць на перамовах, а не быць баком пагаднення, да? Таму што калі мы гаворым, калі Беларусь будзе баком нейкіх пагадненняў, гэта значыць, што там таксама будзе нешта, што яна абавязана зрабіць, ці ў дачыненні да яе абавязана зрабіць. На перамовах на гэтых, я б лічыла гэта лагічным, але датычна нейкіх пагадненняў, гэта вельмі віламі па вадзе зараз, такія спекуляцыі. Это просто трэба разумець, аб чым канкрэтна ідзе размова. Але яшчэ толькі пачыналіся гэтыя размовы пра магчымую спробу замірэння, і Лукашенко пастаянна тады выскачыў і казаў: а нам таксама трэба гарантыі бяспекі. Гэта былі просто такія прыгожыя словы, ці тут сапраўды пытанне стаіць востра і нейкія гарантыі бяспекі, праўда, пытанне ад каго, павінны быць таксама дадзеныя і Беларусі як суверэннай дзяржаве? Менавіта ад каго гарантыі бяспекі? Ад Расіі, якую яны дэкларуюць як сваю саюзніцу першую? Трэба тады разабрацца, гэта ваш саюзнік ці гэта небяспечны для вас сусед? Яны ж що чакаюць, што там танкі НАТО на мяжах лязгаюць гусеніцамі. Ад захада можа быць гарантыі бяспекі, трэба, каб захад ім даў. Ад чаго? Ад нападу? Да. Ад таго, што НАТО нападзе на Беларусь? Я не ведаю. Я умываю руки ад такіх тэзаў. Вы даўно, відаць, не глядзелі любімых прапагандыстаў Лукашэнкі. Там ж пастаянна Польшча рыхтуе напад, там уже як там англасаксы як там пажываюць, забылі ўжо пра Беларусь там ці не? Слухайте, калі ім патрэбны такія гарантыі, папросяць іх, што можна сказаць яшчэ? Добра, а ўвогуле, скажите, вось там можа быць ёсць нейкая такая, я не ведаю, суполка ваших калег па іншых краінах, можа быць з іншых краінаў, юрыстаў, міжнароднікаў. Як вы ацэньваеце, можа быць, паміж сабой там абмяркоўваеце вось гэтую сітуацыю, як яна вам бачыцца з гэтым мірам, гарантыямі, перамовамі і гэтак далей? Што выказваюць вашыя калегі? Ой, слухайте, ізноў жа вярнуся да сваёй першай тэзы. Юрыдычна вельмі складана нешта гаварыць, калі няма канкрэтных дамоў, канкрэтных тэкстаў. Тое, што любая вайна скончваецца перамовамі
і нейкімі пагадненнямі, ну гэта факт, па-іншаму не можа быць. І гэтая вайна таксама скончыцца нейкімі перамовамі. Наколькі гэта будзе выгадна, наколькі гэта як бы відавочна, што гэта не перамовы роўных зараз ідуць пры такой канфігурацыі, і наколькі гэта няроўнасць з аднаго боку США са сваімі новымі інтарэсамі, да, і Расія, і з іншага боку Украіна, наколькі гэта няроўнасць будзе вялікай, будзе усугубляцца з часам, да, ці гэта як бы гэта таксама невядома, але ж бачна, што тут будзе таксама вельмі шмат залежыць ад пазіцыі Еўропы, якая мы бачым, што трошки прачнулася, але ж я не хочу прикидываться палітычным аналітыкам, я ім не з'яўляюся, і пра юрыдычны бок я яшчэ раз скажу, што пакуль няма ніякіх вынікаў перамоваў, якія канкрэтна пакладзеныя на паперу з канкрэтнымі фармулёўкамі абавязальніцтваў, вельмі складана нешта гаварыць, але ж перамовамі сканчваецца любая вайна. Ну так, але вось вы не один раз сказали, пакуль нема на паперы нейкай канкрэтыкі, цяжка пра нешта казаць. Але вось на дадзеным этапе, калі вось перамовы, пачатак перамоўнага працэса, яны павінны быць ужо нейкія паперы з нейкімі, прынамсі там прапановамі, тэзісамі, бачаннем, і іх мусяць как бы показывать і агучваць, што вот глядзіце, у нас вось такія прапановы, калі ласка, там журналісты, палітолагі, юрысты, міжнароднікі, паглядзіце, у нас такія, а вот у нас такія, мы пайшлі сядаць за стол. Ці на дадзеным этапе гэта как бы тыя калі у вас і ёсць нейкія там пазіцыі, патрабаванні, прапановы, то іх не агучваюць публічна, а агучваюць вось падчас дзесьці можа закрытых нават перамоў. І толькі канечны дакумент, вот пра які вы казалі, мы ўжо тады бачым. Слухайце, гэта залежыць ад пазіцыі бакоў. Па-першае, для таго, каб з'яўляліся ўжо нейкія паперкі, павінен быць якісьці такі першасны кансэнсус. Маё меркаванне выкажу. Я бачу, што зараз пазіцыі Расіі і ЗША яны супер розныя, і практычна відавочна, што некага першаснага кансэнсуса, акрамя там, не знаю, не ведаю, таго, што вось у гэтых тэзах, якія далі прэс-службы і Пуціна, і Трампа, ёсць, складана гаварыць аб нейкім там глобальным першасным такім кансэнсусе, каб ужо нешта класці на паперу і канкрэтнае палажэнне паміж сабой сцвярджаць. То бок, я думаю, што на гэтым этапе няма ніякіх там папер, але ў прынцыпе гэта залежыць ад бакоў. Але ж ізноў жа часцей за ўсё, канешне, публікі паказваюць фінал, фінальны док, таму што гэта ўсе перамовы і працэс, калі ўжо даходзіць да канкрэтыкі і правак у розныя палажэнні і бясконцых правак, бясконцых драфтаў, гэта не той працэс, звычайна, які пры заключэнні міжнароднай дамовы любой даступен публіцы. Гэта нармальна. Тым больш, што на такіх перамовах гэта вельмі сенсітыўныя рэчы, і я ўвогуле не ведаю, ці будзе публічная гэта дамова цалкам, ці нейкія часткі. Карацей, я думаю, што мы убачым, канешне, наверное, нейкі тэкст, але ж дакладна не працэс яго удакладнення. Ось, дарэчы, пытанне, якое у прынцыпе ў сённяшняй сітуацыі звычайныя людзі сабе задаюць, хаця, канешне, гэта ў пэўнай ступені, як гэта кажуць, пытанне веры, верыць ці не верыць, але тым не менш, няўжо папера, падпісаная Пуціным, чагосьці каштуе, пытаецца глядач пад нікам Максім. Вот як бы вы адказалі як юрыст-міжнароднік? Глядзіце, тут трэба разделять две часткі. Да? Сам факт того, что калі вы меня просите прокомментовать як юрыстку, я могу комментовать документ.
калі Путин подписывает документ, незалежна ад таго, як ён да яго ставіцца, это документ, які стварае юрыдычныя наступствы і абавязальніцтвы да яго. Яго стаўленне да этого документа, як увогуле любого бока, стаўленне любого бока да документа, які ён подписывае, гэта іншае пытанне. І ад таго, што ён яго не будзе выконваць, гэта не азначае, што гэты документ не стварае для яго абавязальніцтваў. І гэта не азначае ў тым ліку, што навошта ўвогуле падпісваць дакументы і дамовы, навошта яны заключаюцца? Для таго, каб стварались юрыдычныя наступствы, можна было прыцягнуць за іх невыкананне ў тым ліку. Я разумею, што зараз гэта вельмі гучыць як нейкія такія сферы ружовых адзінарогаў, але ж тым не менш, калі Путин так ставіцца, гэта значыць што з ім увогуле павінны быць нейкія такія сакрэтныя дагаварнякі, але ж ад гэтага залежыць вельмі шмат лёсаў людзей і дзяржаў, я б сказала, да кантыненту, я б сказала. Таму з-за таго, што ён так ставіцца да сваіх падпісаных ім абавязальніцтваў, мы не можам адмаўляцца ад таго, каб лічыць, што павінен быць нармальны дакумент, падпісаны і створаны, які будзе празрысты, які будуць бачыць людзі, які будуць бачыць эксперты і палітыкі, які стварае юрыдычныя абавязальніцтвы для бакоў. Калі толькі пачаліся размовы пра тое, што можа быць будзе нейкая пачатак перамоўнага працэса па міры ва ўкраіне, з бакоў як лукашэнкаўскага, так і з боку дэмсілаў пачалі гучаць тэзы пра тое, што, маўляў, нічога пра Беларусь без Беларусі. Безумоўна, адны мелі на ўвазе, што яны там нейкім чынам павінны прысутнічаць, другія, што там Лукашенко павінен сядзець за столом і гэтак далей. Але ў дадзенай сітуацыі ці правамоцна казаць пра вось гэтую, ужываць гэты тэрмін нічога пра Беларусь для Беларусі. Размова ж пра Украіну і Расію ідзе, пра вайну там. Слухайте, тут ізноў жа вярнуся к той тэзе, якую я ўжо казала вышэй, што гэта залежыць ад таго, што мы маем на ўвазе і што мы хацім увогуле ад гэтых перамоў. Безумоўна, калі мы нешта хацім для Беларусі, то нічога для Беларусі без Беларусі гэта адэкватная тэза. Пытанне ў тым, што мы канкрэтна маем на ўвазе, што мы хацім для Беларусі. Бачыце, мы ўзгадывалі Лукашенко, які хоча гарантыі бяспекі для Беларусі па выніку гэтых перамоваў. Дэмсілы, відаць, хочуць найперш, каб па выніку гэтых перамоваў Беларусь не стала, умоўна таку кажучы, нейкім суцяшальным прызам для Пуціна па выніку гэтай спынення вайны. Так. І я думаю, што насамрэч, што тут інтарэсы Лукашенка і дэмсілаў, яны ў гэтай кропкі перасекаюцца, хаця яны вельмі розныя, але ж я думаю, што для яго і для дэмсілаў, і для дэмсупольнасці ўвогуле, і для беларускага народа, бачыце, усяго, нават таго, хто не ўсведамляе важнасці гэта, і для Лукашэнкі аднолькава важна, чтобы па выніках гэтых перамоваў Беларусь засталася дэ-юрэ незалежнай і зберагла дэ-юрэ суверэнітэт. І давайте, можа быць, напрыканцы гэтай тэмы пытанне такое. Ўсё ж такі, як бачыце, беларускае пытанне ў кантэксце гэтых перамоваў не толькі нас цікавіць. Пуціну падчас яго прэс-канферэнцыі колькі дзён таму таксама спыталіся штосьці там пра беларускія інтарэсы, і ён так што-то там жеманнічае, сказаў, што я буду прадстаўляць інтарэсы Беларусі. У прынцыпе, это нармальна падчас вось таких перамоваў міжнароднага маштабу, калі інтарэсы адных прадстаўляе нейкі зусім іншы там, а ў нашым выпадку, умоўна кажучы, як некаторыя лічаць, сюзерэн Лукашэнкі. Глядзіце, па-першае, нармальна ўсё, аб чым дзяржавы дамовіліся і што не супярэчыць міжнароднаму праву. То бок, калі хтосьці з кімсьці дамовіўся афіцыйна, што інтарэсы аднаго боку будзе прадстаўляць другі бок, гэта нармальна. Але я б не рабіла такой высновы з гэтай прэс-канферэнцыі, і з гэтая кавалачка, там ён, пачынаючы з пытання журналісткі і канчваючы ўступленнем Лукашэнкі, што рэальна
ёсць нейкая такая, ну, прям афіцыйны намер, і тым больш паўнамоцтвы прадстаўляць інтарэсы Беларусі, Расіі. Я ўвогуле, ну, Путін нават не зразумеў гэтае пытанне, там, ну, у яго першая рэакцыя была, журналістка спытала у канцы пытання: Александр Егорович, ці высказывалі вы нейкія пажаданні свае ў гэтай сувязі? Путін спытаў, якія пажаданні. Вось. Таму я б не рабіла з гэтай менавіта з гэтага выказвання, вось з гэтага кавалка гэтай прэс-канферэнцыі, што ўжо прям там Путін будзе прадстаўляць інтарэсы Беларусі. Прытым, ізноў жа, не хачу прыкідвацца тут палітычным аналітыкам, але як бы мае юрыдычныя мазгі, да, яны накіраваны заўсёды адразу ў бок дэфініцыяў. І мы, ізноў жа, мы ўжо аб гэтым гаварылі, да? Нават калі ўзяць гэтая кавалачка, тут можа быць 4 розных інтэрпрэтацыі інтарэсаў. Журналістка, якая запытвае гэтае пытанне, што яна мела на ўвазе пад інтарэсамі? Яна аб чым пытае? Путін, які адказвае нешта там вельмі агульна, неяк там у такіх вельмі агульных формах нешта адказвае, ён мае на ўвазе нешта сваё. Лукашенко, які ўступіў і пачаў паясняць там нешта, да, што гэта там беглыя, ну так беглыя маюць на ўвазе пад інтарэсамі таксама трошкі розныя рэчы. Ну і сам Лукашенко, чацвёртае, што ён лічыць важным, калі ён гаворыць пра інтарэсы Беларусі. Таму, і ведаеце, каб гаварыць аб тым, што хтосьці дзесьці будзе прадстаўляць чыйсьці інтарэсы, трэба разумець, што як мінімум павінны ў гэтых бакоў быць вызначаныя аднолькавае разуменне таго, што складаюць гэтыя інтарэсы. Ну і тут мы ўжо з вамі гаварылі, я не ведаю пра журналістку і Пуціна, наколькі ім важна захаванне дэ-юра незалежнасці Беларусі, але ж той, што Лукашенко і Дэмсілы, гэта для іх аднолькава важна, я упэўнена. Ну так, тым больш, што как бы розныя, конечно, могуць быць і бачанне і ў Лукашэнкі з раніцы, і ў Лукашэнкі пасля абеду. Таму тут таксама цяжка гэта ўсё. Дарэчы, першым я да другого важнага пытання тэмы дакладней перайду. Хацелася б такое дакладняючае пытанне у звязку з магчымым працягам вось гэтых перамоў, дамоўленасцямі, якія могуць быць далей паміж Трампам і Пуціным. Ідуць размовы пра тое, што шмат хто кажа, што для Расіі, для Масквы, для Пуціна вельмі балючае і вельмі важнае пытанне санкцый. І нібыта там дзесьці ў Вашынгтоне прыслухоўваюцца да вось гэтых пажаданняў і раздумваюць пра зняццё нейкіх санкцый. Калі да гэтага зойдзе, ну можа не зняццё, можа быць спыненне, там замарозка, як это было падчас ранейшых накладанняў, калі здымаюць ці замарожваюць у дачыненні да Расіі, гэта аўтаматычна будзе закранаць беларускі бок? Ну гэта залежыць ад таго, аб якіх санкцыях ідзе размова. Санкцыі, якія датычныя, на іх накладзена шмат усякіх санкцый. І гэта будзе завісці ад таго, аб якіх ідзе размова. Калі гэта ідзе размова аб санкцыях, якія былі накладзены за ўдзел у агрэсіі, калі здымаюцца яны з Расіі, ну лагічна, што, канешне, з Беларусі таксама. Таким чынам, как бы і Лукашенко за тое, каб с России здымалі санкцыі і такое вось, як там хорошую сделку Путин с Трампом заключыў, ну по іх меркаванні, прынамсі. Добра, давайте спадарня Кацярына да яшчэ адной тэмы, якую тут нарабіла пэўных шораху, там не будзем уже ўжываць слово скандал, ну прынамсі у пэўнай частцы беларускай супольнасці. Гэта зварот, які спачатку выдала координацыйная рада, але потым якую падтрымаў, ухваліў і аб'яднаны пераходны кабінет. Ну, думаю, тут няма чаму здзіўляцца, што падтрымаў, таму што гэты зварот у координацыйнай радзе ён ствараўся і ухваляўся з ініцыятывы блока Паўла Латушкі і рухів за свабоды. Таму как бы і ў кабінеце таксама гэта ўсё прайшло. Але вы вельмі крытычна ацэнілі сам гэты зварот. Я так разумею, з юрыдычнага пункту гледжання найперш. А калі гэта быў просто такі палітычны, я не знаю, жест, ці там вот, ну вот как бы праява, выказыванне, ну трэба было сказаць, вот неяк вот палітычна абазначыць сваю пазіцыю, і гэта не больш за тое.
Да, дарэчы, вот просто люди можа не разумеюць, пра што мы кажам, пра які дакумент. Размова ідзе пра зварот наконт беларусаў, каб прызналі беларусаў камбатантамі, так там написано, і адпаведна іх уключалі ў спіс, Украіна уключала ў спіс на абмен военнапалоннымі. Да, размова ідзе пра зварот каардынацыйнай рады, які яны накіравалі, як я разумею, у верхоўную, хацят накіраваць у верхоўную раду Украіны. Па-першае, наконт таго, юрыдычна ці палітычна. Канешне, гэта як бы любая заява органа, які лічыць сабе нейкім палітычным гульцом, гэта палітычнае дзеянне. Пры гэтым адначасова гэта нейкі тэкст, які пакладзены ў пэўныя фармулёўкі. І калі мы звернемся да зместу менавіта гэтай заявы, да, тому што змест таксама можа закранаць толькі палітычныя моманты, нейкія палітычныя дэкларацыі, да, гэта змест закранае канкрэтныя юрыдычныя пытанні, тому што яны просяць там кваліфікаваць нешта згодна з нормамі МГП, міжнароднага гуманітарнага права, яны закранаюць там у гэтым звароце спіскі военнапалонных на абмен і ўключэнне ў гэтых спіскаў цывільных беларускіх грамадзянаў, то бок гэта тэкст, які закранае юрыдычнае пытанне. То бок неважна, як бы, калі гэта палітычнае дзеянне і заява гэта ўзвасабляе тэкст, які закранае юрыдычнае пытанне, ну, канешне, гэта павінна быць напісана яснай мовай і юрыдычна нармальнай і грамотнай. Таму, як бы, ну, такая вось гісторыя. І увогуле, калі мы скажам па сутнасці пытання, тут як бы два пытання ўвогуле, да? Сутнасць гэтай заявы і форма падачы, да? Па сутнасці, вось ізноў жа, я нават да гэтага моманта не магу сказаць, што канкрэтна там мелася на ўвазе, асабліва там у трэцім пункце, калі просяць прызнаць усіх ваюючых за Беларусь камбатантамі. Спачатку напісалі ўсіх добраахвотнікаў камбатантамі, просім прызнаць, дык яны і так камбатанты, а ўсіх ваюючых за Беларусь потым напісалі, ну а гэта не зразумела, хто, акрамя добраахвотнікаў. То бок сэнс у чым, калі каротка, да? Людзі, якія знаходзяцца, грамадзяне Беларусі цывільныя, якія там здзяйснялі нейкія дзеянні рознага роду, да? Яны не могуць быць прызнанымі ніякімі камбатантамі в прынцыпе, а суадносна і военнапалоннымі, таму што гэта моцна звязаныя два статусы. Тому што проста-напросто камбатантам можа быць чалавек, які ваюе, які ўдзельнічае ў баявых дзеяннях, і ў баявых дзеяннях магчыма ўдзельнічаць толькі на тэрыторыі, дзе яны вядуцца, да, ваяваць можна толькі на вайне. І тэрыторыя Беларусі не з'яўляецца, Беларусь не з'яўляецца бокам у узброеным канфлікце, і суадносна на яе тэрыторыі ніякіх баявых дзеянняў не вядзецца. То бок яна не бок, пакуль яе армія не ўступіць непасрэдна ў вайну, спадзяюся, гэта не здарыцца, і не пачне сістэмна удзельнічаць у баявых дзеяннях. То бок гэтыя людзі цывільныя грамадзяне Беларусі, і ніякімі камбатантамі яны прызнаны быць не могуць. Я прашу прабачэння, спадарня Кацярына, просто каб акрэсліць, можа быць, што мелася на ўвазе. Я так разумею, хоць там і не прапісана дакладна ў гэтым дакуменце, але найперш меліся на ўвазе, ну, тыя ж самыя рэйкавыя партызаны, якія асуджаныя і якіх вот такім чынам, можа быць, хацелася б нейкі паспрабаваць выцягнуць. Конечно, я веду до гэтага. Рэйкавыя партызаны менавіта па той самай прычыне, на той самай, на падставе тых самых аргументаў, якія агучыла, зараз таксама не могуць быць ніякімі камбатантамі прызнаныя. І военнапалоннымі таксама. Але, безумоўна, да, гэта не азначае таго, што у гэтых людзей нельга прасіць уключаць і нельга ўключаць у спісы на абмен военнапалоннымі паралельна разам з военнапалоннымі. То бок, калі стороны, ад якіх залежыць гэты абмен, Украіна і Расія, пагадзяцца на гэта, канешне, гэтыя людзі могуць быць уключаны ў такія спісы. Але ж сутнасць у тым, што, ну, так трэба і ставіць пытанне. Уключыць у спісы на абмен паралельна разам з военнапалоннымі грамадзянскіх цивільных, такія-то групы цивільных грамадзян Беларусі, таму-то і таму-то.
Ну, сэнс просто ў тым, што калі вы да, і вось тут мы пераходзім да другога да падачы, то бок гэта была пра сутнасць. Безумоўна, варта пытацца выцягнуць гэтых людзей з дапамогай Украіны, якія выказвалі салідарнасць там рознымі спосабамі, але ж я яшчэ раз паўтару, як бы так трэба і ставіць пытанне, уключыць іх у спіскі на абмены цывільных грамадзян. Навошта гарадзіць агарод з камбатантамі і ваеннапалоннымі. Форма падачы, ну, першае, як бы, ведаеце, ну гэта ж не першая заява КС, якая, ну, не надта, скажем так, кампетэнтна паданая, публічная. І праблема тут вось у чым. З аднаго боку, гэта шмат фактараў. Гэта ж не таму, што нейкія там дрэнныя людзі сядзяць і там, я не ведаю, хацяць нейкія некампетэнтныя заявы штампаваць. Тут шмат фактараў. Па-першае, увогуле у сапраўдным парламенце ў дзяржаве таксама, ведаеце, дэпутаты не павінны быць юрыстамі, не павінны быць, гэта супер розная рознасць розных людзей з рознымі бэкграўндамі. Але ж у парламенце існуе апарат, які забяспечвае ў працу, тым ліку як бы стабільная юрыдычная экспертыза і гэтак далей. Ну, парламент бюджэціруецца, бачыце, з дзяржаўнага бюджэту, то бок гэта зусім іншая рэч. І акрамя таго, парламент як дзяржаўны орган, ён любыя, ну, я маю на увазе парламент сапраўдны, ён любыя свае заявы робіць, разумеючы, што ён дзяржаўны орган, это іншая зусім адказнасць. Ну, гэта проста іншая адказнасць, гэта твар дзяржавы, і таму як бы ўсё гэта ўкупе стварае сітуацыю, калі нават парламент уже будзе-якой дзяржавы, но уже зусім адкровеннай такой невывернай речей не будзе пісаць у сваіх заявах. КС гэта іншая справа, конечно, як бы не надта ад яго дзеянні нешта залежыць, будзем шчырымі, і не надта ён на нешта ўплывае, і суадносна не надта за нешта адказнае. Але пры гэтым таксама і магчымасцю такіх, як у дзяржаўнага парламента, там мець нейкі апарат, які з экспертамі, мець нейкі бюджэт, які забяспечвае працу і вось гэтую такую належную экспертызу гэтых усіх заяў ён таксама не мае магчымасці мець. І гэта, ну, як бы аб'ектыўны факт. Тым не менш, ну, розныя людзі, якія зараз у КС састаяць, яны бачаць для сябе неабходнасць там быць да сих пор па вельмі розных матывацыях. Нехта лічыць, што ён там працягвае сваю барацьбу, у кагосьці там палітычныя амбіцыі, ён бачыць гэта як поле для іх рэалізацыі. Для некага важна рэальна вось гэтая абранасць, што іх вы абралі, і яны прадстаўляюць тых людзей, якія іх абралі. Ну, то бок розная матывацыя. Таму, як бы, раз гэтыя людзі лічаць важным для сябе да сих пор там знаходзіцца і функцыянаваць, ну, не варта казаць, што это ўвогуле бессэнсоўна, і як бы, ну, трэба паважаць выбар гэтых людзей, яны лічаць гэта, ну, пэўна, важным для сябе. І ок, гэта іх права. Але, як бы, калі вы, ну, пры гэтым, не гледзячы на тое, што з аднаго боку такая валантэрская дзейнасць і няма магчымасці яе забяспечыць фармальна, з іншага боку, калі вы ўсё ж такі бярэце на сябе гэтую роль, палітычна некага гульца і прэтэндуеце на яе, ну, трэба ўсё ж такі вытрымліваць нейкі стандарт публічных вашых заяў. І тут яшчэ адна рэч такая, ведаеце, пра палітычная і прававая культура нашых людзей, якая таксама абумоўлена аб'ектыўным фактарам пражывання ўсё жыццё ў аўтакратычнай дзяржаве без вяршэнства права, таму што палітычная і прававая культура нашых людзей, дым руху шмат каго не надта адрозніваецца ад палітычнай правой культуры чыноўнікаў з сістэмы Лукашенка, і гэта натуральны вынік таго, што яны і тыя жылі у адной дзяржаве, яны проста не бачылі іншага. Вось. І, ну, але ж калі гэта палітычны трэнажор, як мы яго называем, окей, ну так трэба трэніцца па правілам. Вось недавно у кантэксце працы Рады Еўропы, кантактнай групы па Беларусі Рады Еўропы,
у парламенцкай ассамблеі Рады Еўропы КС атрымаў магчымасць працаваць там у пэўнай форме. Ну это таксама бачыце нейкі ўзровень, гэта некі твар дэма-руху беларускага, і калі вы лічыце сябе гульцом, хаце як мінімум прадстаўляцца так, так трэба трошкі адказней адносіцца да таго, што вы заяўляеце публічна ў сваіх заявах. Вось і ўсё. Умоўна кажучы, протапарламент вы там ці яшчэ як хочаце назавіце, але калі бярэце на сябе функцыю ствараць, пісаць нейкія звароты там ці нейкія дакументы, якія потым рассылаеце у структуры кшталту Верхоўнай Рады, там Еўрапарламент ці яшчэ мала каму у сур'ёзныя, то трэба сур'ёзна да гэтага ставіцца, і прынамсі мець вот эту, як вы кажаце, якая ёсць паўсюль у такіх установах, як нейкі юрыдычны аддзел, які будзе рабіць юрыдычную праверку дакумента на адпаведнасць і кампетэнтнасць. Шчыра кажучы, я вось у гэтай менавіта сітуацыі я не думаю, гэта была моя тэза, але шчыра кажучы, у гэтай менавіта сітуацыі я не думаю, што там праблема была з юрыдычнай кваліфікацыяй. Бачыце, я маю на увазе з недахопам кампетэнцыі, таму што ёсць да каго звярнуцца і было б жаданне. Праблема, я думаю, у тым, што проста і гэта зноў жа як у любым палітычным працэсе, у нейкіх гульцоў ёсць свае палітычныя амбіцыі, хтосьці хоча там хутчэй там нешта, каб зняць нейкі там хайп і паказаць, што ты там карысны і гэтак далей. А хтосьці проста рэальна не разумее, што гэта так выглядае. Розныя фактары, але ж вынік вось такі. Розныя фактары, то есть ніколі такога не было, і вось ізноў здарылася. Тым не менш, пытанне вяртае нас наш глядачка пад нікам перамога да тэзіса падпісання нейкай там пэўнай выніковай пагаднення пра замірэнне ва ўкраіне, але з улікам беларускіх інтарэсаў. Пытаюцца, хто мае права падпісаць дамову ці паставіць свой подпіс у дамове, калі будзе Беларусь стараной гэтай дамовы? Ціхановская, ці Лукашенко, ці нехта іншы? Гэта добрае пытанне. І сэнс у тым, аб чым ідзе размова. Аб чым будзе ісці размова ў гэтых палажэннях. Аднак, выходзячы з таго, што сёння рэжым Лукашэнкі хоць і з'яўляецца нелегітымным, але эфектыўна кантралюе тэрыторыю Беларусі, ён і адказны суадносна за ўсё, што з ёй праісходзіць, і на ёй праісходзіць, то дамаўляцца аб чымсьці, што зараз сёння датычыцца Беларусі, можна толькі з ім, таму што ад яго залежыць гэта, таму што ён кантралюе гэта проста-напроста. То бок тут прынцып эфектыўнага кантролю. Як можна дамаўляцца з бокам, які не кантралюе тэрыторыю. Калі вы хаце дамовіцца аб чымсьці, датычна гэтай тэрыторыі праз зараз. Тут залежыць ад таго, аб чым будуць дамаўляцца. Зразумела. Дзякуй вялікі, гаспадарня Кацярына. На жаль, трэба нам завяршаць нашу размову і развітвацца з гледачамі. Я нагадаю, што у нас у эфіры была юрыстка-міжнародніца, экспертка Беларускага Хельсінскага камітэта, кандыдатка юрыдычных навук Кацярына Дзейкала. У студыі для вас працаваў Зміцер Лукашук. Дзякуй усім за ўвагу. Я хотел бы яшчэ раз нагадаць пра неабходнасць подписываться на YouTube канал Еўрарадыё, ставіце свае падабайкі, націскайце на званочак, каб не пропусціць нашыя наступныя стрымы, і расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна, каб як мага большая колькасць людзей паслухала нас, паслухала гаспадарыню Кацярыну і зрабіла свае высновы, а можа быть данесла гэтыя думкі да тых людзей, якія нешта там пішуць, нейкія рашэнні прымаюць, нейкія палітычныя заявы робяць, таму што сапраўды шмат адметнага і цікавага мы пачулі. Так што дзякую ўсім за ўвагу, да сустрэчы, жыве Беларусь. Дзякую вялікі, жыве Беларусь.